максімальна адчуваю сябе жывой, вось проста як чалавек, калі я з музыкай, з гітарай. Цяпер ганаруся той малой Юцяй. Жыць проста для таго, каб жыць. Вынікам любой эвалюцыі будзе пустата ў любым успрыняцці гэтай пустаты. Заўважаю, што мне развіваецца крыху сацыяфабічны такі страх. Прывітанне, гэта Ева Вішнёўская і падкаст «Гавораць падлеткі» на палатно медыа. Сёння мы размаўляем з Юстынай. Прывітанне. Вітаю. Ты прыехала да нас з Варшавы, так? Я разумею? Так. Як тебе польскія цягнікі? Ой, польскія цягнікі – гэта жах насамрэч, таму што сёння у нас здарылася чарговая, цікавая, вельмі прыемная гісторыя з тым, што цягнік проста спазніўся. Прычым мы так і не селі на свой цягнік, які павінен быў прыехаць, бо ён спазняўся аж на 130 хвілін, то бок гэта больш за 2 гадзіны, у нас не было столькі часу, але там ехаў яшчэ адзін цягнік у Беласток, і нам дазволілі сесть на яго. Але сёння было вельмі смешна, бо мы так стаялі ў такім тамбуры з іншымі людзьмі, якія ў такой жа сітуацыі апынуліся, і там былі польскія жанчыны, з якімі мы гадзіну дзесьці размаўлялі, увогуле з незнаёмымі мне людзьмі. Мы размаўлялі там пра сям'ю, пра ўнукаў, пра тое, як мяняюцца часы на крыцей. Гэта было насамрэч вельмі файна. Я люблю такія рандомныя размовы з людзьмі. Таму цікава было. Тыпу смолток, але не зусім смол. Ну, такое так. Ты з 13 год пішаш песні і займаешся музыкай? Ну, з 12. 12, атрымліваецца. З чаго гэта пачалося? Што стала такой вось першай кропкай на тваім шляху? Ну, у прынцыпе, наколькі я ведаю ўвогуле па аповедах, я пачала спяваць раней, чым гаварыць, то бок я ўжо там нешта... Мелодыі так, сама нейкія сабе. Мелодыі там мычала, то бок яшчэ пакуль не размаўляючы нават, таму можна сказаць, што ну, як бы самага дзяцінства музыка там дзесьці ёсць, бо так сям'я дастаткова музычная, там дзесьці слухаеш гэта. Але свае песні гэта, як бы я ўвогуле заўважыла свае здольнасці да гэтых яшчэ ў 7 гадоў, і я ўжо, ну, у такім узросце прыдумляла такія крышачку глупенькія дзіцячыя песенькі, але я недаўна адну з іх зайшла на дыктафоне запіс стары. Там нават мелодыя, ну, вельмі выразная, шчыра кажучы, я была нават вельмі здзіўлена, хаця тэкст вядомы такі дзіцячы глупенькі, але ўсё роўна файна. А з 12 гадоў чаму я менавіта так кажу, бо авалодала гітарай, што дало такі штуршок да таго, каб ужо паўнавартасна пачаць пісаць песні, мелодыі і іх сабе граць. А ты вучылася граць на гітары сама ці на нейкіх курсах у музыкалцы, ці як? Я, дзякуй Богу, не вучылася на ёй граць у музыкалцы, хаця ў музыкалку я хадзіла. Гэта не самы прыемны досвед, такі больш траўматычны. Вось. І я вельмі рада, што гітара не была такім інструментам прымусу, дзе ты граеш па нотах, але мяне навучыў бацька. Вось. Таму я граю на семіструнцы, а не на звычайнай гітары. О, блин, ну клёва, бацька вучыў. А колькі ты вучылася ўвогуле, атрымліваецца, да напісання сваёй першай песні граць на гітары? Гэта ўвогуле, як бы я дагэтуль не магу сказаць, што я там цалкам добра граю на гітары, што я ўжо ўсе таналісці асвоіла. Я пачала пісаць песні адразу, як вывучыла 10-5 акордаў у адной танальнасці. То бок мяне гэта не спыняла, не было нейкага комплексу, што вось трэба спачатку навучыцца, а пасля ўжо пісаць. Не, яно неяк так адразу прыйшло, завірусілася ў маёй галаве. Хтосьці укідваў тэорыю пра тое, што якраз такі вось такія больш фармальныя спосабы адукацыі менавіта музычнай забіваюць усю гэтую магчымасць пісаць нейкія свае унікальныя творы. Цалкам згаджаюся. Напрыклад, ну, у сэнсе, што я зараз безнастаўнік, але я зразумела, што, магчыма, без гэтага я б не пачала ў такім тэмпе развіваць сваю творчасць, бо я б вельмі, можа быць, моцна засяроджвалася на тым, як я спяваю, а гэта, ну, як бы, не тое, што трэба, бо, як бы, калі ты спяваеш свае песні, можна прабачыць чалавеку, што дзе нешта не тое можа робіць вакальна і тэхнічна, бо гэта яго творчасць, як бы, уже. Насамрэч, у такіх выпадках гэта ягоны творчы погляд. Заўсёды, як бы, гэта не ён памыліўся дзесьці, гэта творчы погляд. Ну так. І, дарэчы, нядаўна пайшла ў польскую музыкалку, проста каб даведацца, што і як, можа быць, а раптам я ўсё ж такі захачу працягваць такі фармальны, адукацыйны вось гэта музычны шлях. І мне там так не спадабалася. Божа, гэта жанчына адразу пачала ацэньваць мой вакал, сказала, што ў мяне там у гуку занадта шмат паветра, там нешта, я такая, што? Ну, крыце, я адтуль сышла, крыху паплакала, бо такі стрэс быў ад гэтага ўсяго, і думаю, да ну іх, і не трэба. Я спрабавала паступіць у музыкалку ў Беларусі. Па выніку мне сказалі, у цябе абсалютна няма таленту, няма ніякіх здольнасцяў да музыкі, ты ніколі не будзеш ні граць, ні спяваць, нічога. Але, ну, вось я паплакала штосьці перад усёй камісіяй, і такі, ладно, раз ты так хочаш, можам узяць цябе на віоланчэль, таму што ніхто не хоча на ёй граць.
Вау. Я правучылася там паўгады, а пасля пераехала просто ў іншы раён горада і падумала, што мне незручна туды ездзіць і просто кінула. Ну і такой быў. Ну, дзякуй Богу, таму што інакш я думаю, пасля не вырашылася проста ўзяць у рукі гітару і пачаць граць штосьці. Вось ведаеш, наконт музыкі ў цэлым я так вельмі у мяне такі раздвоены крыху погляд, бо як бы я адрозніваю для сябе музыку, напрыклад, не то што якую я ствараю, вось просто музыку ў такім сэнсе, ну, у сэнсе сваёй творчасці, там гітары ўсё такое, і вось гэтую музычную такую правільную там з нотамі, з вось гэтай ўсёй з сальфеджыо, з тэорыяй, з музычнай літаратурай, і я настолькі не люблю вось гэты іншы бок музыкі, такі прафесійны, таму што музыкалка настолькі просто траўматызавала ўсё, што можна ў маёй галаве. Таму не раю абсалютна. Па-мойму, вось гэта закрэпленне базаў і асноваў у галаве чалавека вось страшна забівае крэатыў. Таму што пачынаеш засяроджвацца, з'яўляецца такая прафесійная дэфармацыя, і ты пачынаеш засяроджвацца на ўсёй гэтай правільнасці і максімальна забіваеш сваю унікальнасць і крэатыўнасць у стварэнні нейкай творчай асобы і сваіх твораў увогуле. Ну так. Табе як быццам бы даюць гэтую базу, але пры гэтым не даюць магчымасці самому неяк дайсці да такой музычнай думкі. Мне так здаецца, з усёй навукай, нават у школе. Мы нядаўна пра гэта з братам размаўлялі, што вось, а калі б нас увогуле не вучылі там, напрыклад, чытаць, пісаць, мне здаецца, чалавек рана ці позна бы сам, гледзячы на ўсё, як бы дайшоў б да гэтага сваёй галавой, як бы быў бы больш у гэтым свеце такі самастойны, просто можа яму было б на гэта больш часу было б патрэбна. Але сам факт, што нам, калі даюць нейкі ўжо гатовы вось взор, што вось трымай і вучыся, мы як бы перастаем думаць і просто запамінаем тое, што нам даюць вось неяк так. Ну так. Мяне ў Беларусі большасць маіх настаўнікаў вучылі менавіта таму, што ты павінен сам прыйсці да вось гэтай тэарэмы па матэматыцы, да вось гэтай тэорыі па фізіцы. Ты заўсёды павінен сам да гэтага дайсці, разумець, як да гэтага дайшлі людзі, калі ты хочаш гэтым карыстацца. Тыпу, да, зразумела, ты не павінен на кожнай кантрольнай там гэта даказваць усё, ты ж не Ньютон там, але ўсё ж такі ты павінен разумець, як і чаму, таму што з разуменнем прасцей гэтым карыстацца, чым калі гэта проста вызубрана. Ну, так. Дарэчы, файна, што тебе так настаўнікі казалі. Гэта вельмі... Ну, я не чула, прынамсі, у мяне такога не было вельмі рэдка, што вось настаўнікі менавіта так кажуць. Мне, звычайна, калі я задаю нейкае пытанне, а як гэта адкрылі, а чаму? Яны проста махаюць рукой на мяне, тыпу, што... Ну, вось у Польшы я таксама звярнула ўвагу, што часта, тыпу, так трэба, так напісана ў падручніку, ну, вось так надо. А ў Беларусі мне вельмі часта казалі, ну, вось, глядзі, вось тут ад гэтага прыйшлі да гэтага, канкрэтна тлумачылі, і я разумела, я не столькі вучыла гэта ўсё на памяць, а проста разумела, і на гэтым разуменні мне было прасцей гэта запомніць. Так. Ці ёсць у цябе любімая песня з тваіх ужо напісаных? Напэўна, любімай няма, але ёсць адна, якую лічу вельмі удалай. Як бы кожны раз, калі... Даволі цікавая тэма, мне здаецца, табе таксама гэта будзе знаёма, што калі чалавек нешта стварае, там нейкі верш, песню, мелодыю, ён як быццам бы гэта робіць, ну, можа быць у цябе інакш, але ў мяне так нібы несвядома. Я як быццам бы не да канца разумею, пра што пішу, і толькі праз некаторы час, чытаючы свой жа тэкст, я пачынаю разумець, што я хацела сказаць. Я канкрэтна не ведаю сэнс песні, якую я пішу, у той момант, калі пішу. І толькі праз некаторы час магу як бы зразумець, як быццам бы мне хтосьці дыктуе вось неяк так. Не ведаю, ці ў цябе такое здаралася, але вось ёсць у меня песня, называецца «Гай чалавек», у якой я кожны раз, калі спяваю, для сябе адкрываю нешта новае, ну, як бы, хаця я яе напісала. Гэта так дзіўна для мяне, як быццам гэта ўвогуле не мая песня, і я вельмі люблю ёй так капацца, і вельмі яе люблю, ў прынцыпе. Магчыма, справа не ў тым, што ты не да канца разумееш, што было закладзена, а з кожным разам знаходзіш штосьці новае, пераасэнсоўвае праз свой новы досвед. Ну так, магчыма. Ну, вось так, з гэтым у мяне былі звязаны гісторыі якраз такі з маімі вершамі, таму што так, некаторыя з іх пасля ўжо я пераасэнсоўваю і даходжу да думкі, што а вось я яшчэ тады падсвядома разумела, што гэты чалавек там мяне цягне на дно, але ўсё яшчэ за яго трымалася, і гэта прыносіла мне шмат болю, і я яго перакладала на вершы і перакладала
так, што вось пасля прачытаўшы, я ўсё ж такі разумею, што тады я ўжо разумела, але не хацела гэта для сябе прыняць. Вершы такі для мяне спосаб самарэфлексіі і перадачы сваіх эмоцый. Вось, каб пражыць некаторыя эмоцыі, якія я не хачу пражываць, вось, каб выражаць іх пры людзях ці яшчэ штосьці, я перакладаю ў вершы. Гэта клёвы спосаб. Згодна, цалкам згодна. Магу амаль тое ж самае сказаць пра песні. Таксама думаю, што гэта так і адбываецца. Дарэчы, для мяне цікавае пытанне, калі ты пішаш песні, ты пішаш спачатку музыку ці верш? Вельмі цікавае пытанне, вельмі люблю на яго адказваць, таму што не так. У мяне звычайна адразу і мелодыя і кавалак тэксту. То бок, вядома, не цэлы тэкст, бо вельмі складана адразу прыдумаць цэлы такі тэкст, цэласны. Але нейкая фраза, нейкае слова адразу амаль прыходзіць з мелодый, і ўжо пасля, гледзячы на канкрэтнае слова, на канкрэтны радок, я магу дапісаць усё астатняе, і часамі бывае нават так, што, напрыклад, мне падавалася, што вось мне прыйшоў нейкі радок, нейкая мелодыя, што песня будзе пра адно, але там яе не напісала, а пасля праз паўгады я да яе вяртаюся і з гэтым жа радком пішу увогуле пра іншае. То бок яно так цікава ў мяне неяк атрымліваецца. Прыкольна. Разумею, да. Магчыма, не цэлая мелодыя, але рытм зададзены ёсць нейкі. Вось гэта я хачу, каб гучала вось так вось, каб быў нейкі, напрыклад, дысананс, таму што вось як бы тэкст сумны хачу, а мелодыю вось такую яркую і весёленькую. Так, у мяне музычнай адукацыі няма, таму для мяне, вось мне як аднойчы класе ў першай патлумачылі, што тыпу мажор весёленькая, мінор сумненькая. Вось так я до канца жыцця так і буду гэта ўспрымаць. Мне ўсё, што дала зараз музычная школа, гэта адзін што я без праблем разумею гітарныя акорды, у сэнсе вось гэтае азначэнне Д, Ц. Хаця, у нас жа ноты называюцца до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Напрыклад, у Польшы яны так называюцца Ц, Д, Э, Ф, Г, А, Аш такая. У нас і называецца, як я ўжо раней агучыла, але ўсё роўна у нас быў нейкім уроке, менавіта такія лацінскія абазначэнні нот. Гэта адзінае, што мне зараз дапамагае, і то не заўсёды. Таму не ведаю, навошта я 8 гадоў свайго жыцця проста... не тое, што патраціла, нічога не бывае дарэмна, вядома, але колькі я праплакала гадоў, божа жах. Жахліва. Я не ведаю ні адной асобы, у якой музычная школа не траўматызавала проста ўсё жыццё на наступны год да смерці. Я ведаю толькі адну такую асобу. Гэта мая мама, таму што я вельмі пашанцавала з настаўніцай сальфеджыо, і ўвогуле чамусьці ёй у школе ўвогуле з настаўнікамі не шанцавала, а ў музычнай шанцавала проста з усімі. Лёс такі быў яе. Ты зараз вучышся у ліцэі у першай ці другой класе? У першай. На гуманітарным профілі, на польскай мове. Так. Ты вучыла польскую мову да таго, як увогуле пераехала? Можна сказаць, што не. Адзінае, што калі мне было 9 гадоў, нас бацькі спрабавалі аддаць на нейкія курсы польскай мовы, але яны адбываліся ў нейкім касцёле, і замест таго, каб вучыць мову, мы амаль на кожных занятках проста вучылі нейкія малітвы пра святы, нейкія рэлігійныя. Не тое, што мяне гэта зусім напружвала, але хацела вучыць мову. І я сказала, не, я туды больш не пайду. Так і скончылася маё знаёмства польскай мовы. Калі я прыехала, ведала толькі 2 выразы, напэўна, гэта дзень добры і wszystko w porządku. Як ты вучыла польскую мову вось ужо на месцы? Па-першае, засяроддзе, я і зараз працягваю гэта рабіць, я проста стараюся з размоў іншых людзей адразу запамінаць, запісваць, проста так выцягваць нейкія фразы. З серыяльчыкаў вучылася, мне аднойчы падарылі Netflix, не я за яго плацілі, але мне яго падарылі пасля аднаго канцэрту, што было вельмі файна, і я паглядзела ўсяго аватара па-польску, што мне так крыху дапамагло супакоіцца, што я ўсё разумею, ўсё добра, ўсё файна. І, вядома, крышачку зусім з падручнікаў па граматыцы, калі нейкае правіла забыла, і проста трэба ўжо паглядзець канкрэтна. Неяк засяроддзе, ўсё роўна больш. У гэтым мы вельмі падобныя. Напэўна, як і ў папярэдніх пытаннях. І файна. Мне падабаецца. Мне таксама. Якія ў цябе зараз профільныя прадметы? Мае профільныя прадметы — гэта польская мова, гісторыя, філасофія і ангельская, але ангельскую можна не ўлічваць, бо у нас шчыра кажучы, яна так не з'яўляецца профільнай, ва ўсім ліцэі яна лічыцца профільнай, але мы амаль нічога не робім там. Таму філасофія, філасофія, польская гісторыя. Смела было пайсці на польскую мову, не шмат ведаючы з польскай мовы. Я згодная цалкам. Але гэта сапраўды той прадмет, які мне вельмі падабаецца, таму што тут у Польшы, па сутнасці, прадмет называецца польская мова, але там ад польскай мовы адна назва. У сэнсе, што ніводнай граматыкі за ўвесь год. Мы не праходзім амаль польскія творы, то бок мы праходзім культуру ўсяго, пачынаючы там ад
антыку, сярэднявечча, рэнесанс. То бок па ўсім мы ідзем вось гэтым перыядам, праходзім творы самыя галоўныя, там нядаўна мы там Шекспіра чыталі, ну то бок гэта менавіта пра культуру больш. Граматыкі не было ўвогуле за ўвесь год. У нас за 2 гады быў адзін занятак па граматыцы, і тое толькі таму, што мы папрасілі перанесці карткоўку, і яна такая: добра, зрабіце там, ну вось у мяне ёсць нейкія раздрукоўкі для эмігрантаў, рабіце ўсім класам гэтыя раздрукоўкі. Ну, таму Сидзелі, вывучалі, што такое дзеяслоў, назоўнік. я гэта ўсё увогуле я правяла некалькі заняткаў падрыхтоўчых да экзамену, бо я як бы здавала, і ў мяне зараз брат будзе здаваць і яго сябры. На жаль, я не змагла правесці больш чым 3, бо ў мяне проста няма часу на гэта, але мы з імі менавіта, я ім распавядала крыху пра граматыку, таму я паўтарала усе гэтыя тэмы, я памятаю амаль усё, таму мне амаль не патрэбна. І што хачу сказаць, што паколькі гэта славянская мова, прычым вельмі блізкая да беларускай, амаль усе граматычныя гэтыя рэчы яны проста паўтараюцца. І мне асабліва не давялося вучыць нічога новага. Для мяне было складаным толькі вось гэты зваротны склон. Вовач? Ну. Таму што, А куды і як вы піхаеце гэтыя канчаткі? Вось з канчаткамі там правда нейкая халера. Увогуле, навошта ён існуе? Але мне падабаецца мой ліцэй вельмі, я вельмі задаволена са свайго выбару, што я сама туды паступіла, я гэтым ганаруся і вельмі шчаслівая. Наколькі ты здала экзамены? Ой, добра здала. Хаця у нас яны былі сапраўды вельмі простыя. Матэматыка 100%, ангельскі, здаецца, 95 і польская 81%. Я сёння размаўляла якраз такі з палякамі з маёй класы. У іх па гэтых экзаменах па польскай мове 79, 69. Так же беларуска, якая прыехала, колькі ты вучылася на той момант? Год. Год. Адзінае, што ў мяне быў крышачку іншы тэст, бы там жа даецца лектура нейкі, бок твор, які мы праходзілі, і мне далі маленькага прынца, ён сапраўды быў лягчэй. То бок усім эмігрантам далі маленькага прынца. Але, што хочу сказаць зараз па адзнаках, я зусім не адстаю, і нават некаторых як бы пераважаю адзнакамі. Напрыклад, мы нядаўна пісалі экзаменацыйныя заданні, і я атрымала 7 пунктаў з 10, а некаторыя там атрымалі 5, 4, ну то бок на ўзроўні я знаходжуся нармальна, вельмі добра. Ну, насамрэч, я заўважыла, што у шмат каго з эмігрантаў такія вышэйшыя чым сярэднія вынікі па класе. Так чамусьці адбываецца. Магчыма, нас просто, па-першае, прывучылі вучыцца, за што я вось дагэтуль удзячна беларускай школе. І гэта праўда, абсалютна згаджаюся. Просто мне так, у нас такі ўжо, ведаеш, мем з сябрамі з Беларусі, калі ім распавядаю пра польскую адукацыю, ўсё такое. Калі у нас у Беларусі там, ведаеш, 5 тэстаў на адзін дзень, нормально, перажывем, да, як-небудзь можна. У Польшу там нейкі тэсцік стаіць, нейкая карткоўка, і там настаўнік хоча паставіць спраўдзін. І ўвесь клас пачынае ныць, просто плакаць там. А боже, як мы напішам 2 тэста на дзень. А у нас у Беларусі рэальна здарылася сітуацыя, калі на адзін дзень, дзе у нас было 6 урокаў, у нас было 6 тэстаў на кожным уроку. У нас былі дні, калі у нас было там тыпу па 6 урокаў і 6 кантрольных. Вось стаяла спакойна. І мы такія: окей, ніколі не было думак перанесці гэтае кантрольнае ці штосьці. Гэта нават не падавалася магчымым. Тыпу 6 кантрольных? Окей, 6 кантрольных напішам. Так. А тут: о не, 2 самастойных? Не, я памру на гэтым тыдні, я хварэю. Рэальна. Дарэчы, адзінае, што я адчуваю сябе, як быццам бы я крыху дэграднула ў развіцці, за што я ўвогуле не памятаю, як я вучылася ў Беларусі, якім чынам я паспявала столькі. Для мяне, калі я прыходжу з польскай школы дадому, зрабіць адно хатняе заданне — гэта ўжо перамога. Я не ведаю, чаму так здарылася. Я абсалютна не магу успомніць, як я вучылася раней. Магчыма, проста, сапраўды, псіхічна складаным быў гэты пераезд, і гэта так адбілася на мне, што ў мяне няма сіл проста на гэтай справы. Але я не ведаю, як я ўсё раней паспявала. Я цяпер ганаруся той малой Юцяй, якая ўсё столькі рабіла яшчэ з музыкалкай, яшчэ з дадатковымі заняткамі. Я кланяюся проста. Тое самае заўважыла і ў сябе. Вось рэальна. Тыпу, так, я зараз тут таксама раблю немала, але гэта ўсё роўна менш, чым у Беларусі. Асабліва вось 9 клас у Беларусі, я ўпахівала проста. Дамоў прыходзіла толькі паспаць, і тое на 6 гадзін. Як бы. А ў якім ты класе зараз? У 2 класе ліцэя. У 2, добра. А на якім профілі, дарэчы? Медычным. А, дакладна, я забыла, добра. Так, я медык. У нас увогуле профіль ратаўніцтва медычнае, то бок я фельчар. Я умею дэфібрылятарам бахнуць. Зробі пані рэсусцытацыі. Так, очевидно. Могу яшчэ інтубацыя, швы наложыць. То супер.
у цябе даволі нават не падыходзячае сюды слова вядомы бацька. І увогуле сям'я у беларускай прасторы публічная. Як ты змагаешься з гэтым, каб вось прасунуць сябе як ну вось асобу? Шчыра кажучы, асабліва не адчуваю такіх праблемаў. У сэнсе, што у мяне вельмі файныя бацькі. Мы з імі як бы заўсёды на адной хвалі, і ў мяне няма, відиш, такога... Ну, я, наадварот, нават вельмі рада, калі мяне з імі асацыююць у нейкім сэнсе, таму што, мы ўсе адна сям'я, я вельмі радуюся за іх поспехі, як і за свае таксама, і яны радуюцца за мае поспехі. Мы неяк так разам стараемся як бы на канцэртах удзельнічаць. Ну, як бы, калі я хачу неяк сябе спакойна выразіць там самастойна, я гэта раблю. І прычым мой бацька, напрыклад, калі мяне кудысьці клічуць, ён як бы адмыслова мне кажа, што ён са мной не паедзе, што каб я сама, ці там калі нам нешта прапановаць, каб я сама гэта рабіла, каб мяне ведалі. Няма такога, што вось не ведаю. Ну, ён дае мне проста пульт кіравання сваім жыццём, тыпу на і файна. І я не адчуваю цябе за гэта неяк дрэнна і ўжо адчуваю, што як бы все роўно творчасць мая, як бы у мяне нават іншае прозвішча, так, гэта прозвішча ад мамы. І я вось калі б мяне клікалі Юстына Бартосік, можа было б крышачку, ведаеш, не так, тому што все ж таки Юстына Крапіловіч гэта ўжо асобнае імя, якое гучыць. Таму я не адчуваю нейкай праблемы з гэтым вельмі моцнай, таму в прынцыпе ўсё добра. Клёва, што бацька дае табе магчымасць кіраваць сваім жыццём, але пры гэтым, тыпу, калі што я заўсёды побач, я так разумею. Ну, так. Гэта вельмі, напэўна, дапамагае якраз такі навучыцца самастойнаму даросламу жыццю. Ты казала пра псіхалагічную складанасць для цябе пераезду. Раскажы больш падрабязней пра гэта. Добра, я пастараюся выразіць гэта словамі, таму што, сапраўды, я не чакала ўвогуле такой дзіўнай рэакцыі, што як бы у мяне было некага вельмі моцнага смутку, не было там трагедыі. Была нейкая такая цікавасць, а як і што, але я сапраўды як бы проста згубілася. У сэнсе, што я не адчуваю, дзе рэальнасць, дзе сон, дзе што, хто і адбываецца. І пераезд, ён вельмі моцна наклаўся з яшчэ такім момантам, калі ты становішся больш дарослым і пачынаеш думаць пра рэчы, пра якія раней не думаў, пра нейкія святовыя праблемы, там, пра экалогію, пра войны, пра тое, што вось мы ўвогуле круцімся так на нейкай планеце, мы не ведаем, хто мы, што мы. І насамрэч чалавецтва толькі адносна нядаўна пачало больш-менш кіраваць сітуацыяй, з'явілася нармальная медыцына і ўсё такое. Дагэтуль мы, вось, увогуле проста... Я вельмі часта стала думаць пра такія рэчы, як быццам бы проста вось я ўзнашуся над, і так гляджу на людзей, і мне так страшна становіцца, што я не разумею, што адбываецца, як быць шчаслівай, чаго я хачу. І ўсё гэта наклалася з тым, што, вядома, мы змянілі краіну і мову, і асяроддзе. Я вельмі дзякую, насамрэч, сваім усім знаёмым зараз з Польшчы. І не толькі палякам, таму што у мяне ёсць сяброўкі з Беларусі таксама. Я вельмі ім удзячная за тое, што як бы яны побач, што я трапіла ў добрае асяроддзе, то бок я не адчуваю нейкага булінгу, дыскрымінацыі і ўсё такое. Гэта сапраўды мне дапамагае проста парадзіць сабе з такой сітуацыяй, але мой мозг сапраўды не ахвочвае усяго таго, што адбываецца са мной. Я проста вельмі моцна з-за гэтага губляюся, і часамі мне няма проста сіл на нейкія звычайныя такія рутынныя рэчы. Вось неяк так. Мне вельмі падабаецца, як ты гэта ўсё апісала, таму што гэта якраз тое, чаму я ўвогуле вяду гэты падкаст. Таму што пераезд гэта ўвогуле складана. А калі гэта накладваецца якраз такі з тым перыядам, калі ты змяняеш сваё асэнсаванне усяго, пераасэнсоўваеш увогуле хто я, што я, дзе, і адначасова з гэтым у цябе ўсё змяняецца, гэта складана. Так. Удвайне, напэўна. Мне зараз вось хочацца сказаць, што ты не адчуваешся як 15-гадовае дзіцё. Тыпу, вось я проста прызвычалася, што у мяне аднакласнікі, ім по 15 гадоў, там плюс-мінус, і ты адчуваешся бліжэй да мяне, чым яны. Мне прыемна гэта чуць. Як ты думаеш, што вось з твайго жыцця робіць цябе такой трошачкі старэйшай ментальна, можа? Шчыра кажучы, мне часта кажуць, што я даволі дарослая, прычым мне гэта кажуць яшчэ з 9 гадоў, і я сапраўды сябе па нейкай прычыне заўсёды адчуваю вось больш нейкай адказнай, свядомай. Ну, яшчэ да таго перыяду, калі я пачала думаць пра ўсе гэтыя рэчы, якія я пералічыла, у мяне ўсё роўна было вось заўсёды гэта нейкае пачуццё, што я як бы магу сама, напрыклад, там, магчыма, гэта з-за таго, што, напрыклад, я старэйшая сястра, не самая, як бы,
у нас 4 дзяцей у сям'і, але як бы я старэйшая сястра для свайго малодшага брата. І я, напрыклад, з ім там вазілася ўсё дзяцінства, такі быў крышачку момант, што я адказная, напрыклад. І з 9 гадоў я ў розных конкурсах удзельнічаю. Гэта таксама ўплывае на твою як бы паставу, што ты самастойна выходзіш на сцэну перад журы. Гэта таксама такі стрэс, але гэта так цябе закаляе крышачку. Ну і, прынцыпе, напэўна, тое, што я проста вельмі такая чулівая да свету і заўсёды як бы вельмі моцна рэагую на тое, што адбываецца. Гэта проста як такая рыса характару, напэўна, заўсёды была. І зараз гэта проста выліваецца ў творчасці. Так вось усё не кампануецца разам з сабой. Можа, гэта якраз такі вось апісанне творчай асобы ўвогуле. Тыпу, больш было разуменне свету, і таму пачала выкладаць гэта ў творчасць. Можа быць. Ну, падаецца, шмат творчых асобаў менавіта з таго і пачыналі. Ну так. Што выкладалі ўсе свае рэфлексіі і думкі ў нейкую творчасць. Прычым я, шчыра кажучы, у мяне ёсць свядомасць, што я не прыдумваю нічога новага. То бок як бы усе думкі насамрэч такія самыя важныя, ўжо агучаныя іншымі людзьмі. Як бы, даўно, яшчэ ў старажытнай Грэцыі, можна сказаць, калі ўся гэтая філасофія развівалася вельмі моцна. Я маю свядомасць, што я, можа быць, не раблю нешта геніяльнае, нешта, што ніхто не рабіў. Але сам факт, што проста, як быццам бы мне дадзена проста вельмі адчуваць. Просто вельмі моцна і блізка адчуваць тое, што адбываецца. Напрыклад, мне хтосьці можа расказваць там нейкую гісторыю, і я так проста моцна ў яе вайду, што я проста пачну плакаць, прычым з такім такім паўнавартасным пражываннем яе і проста, крацей неяк так. Хто цябе натхняе ў творчым плане? У творчым плане? Шчыра кажучы, у мяне амаль няма нейкіх там, напрыклад, там куміраў, можна сказаць, альбо людзей, і якія для мяне з'яўляюцца натхненнем. Я больш натхняюся з падзей, з прыроды, з нейкіх, можа быць, нават больш сваіх эмоцый. Я сама магу сябе натхніць чымсьці, нейкай, проста вось. Не ведаю гэта растлумачыць, але, напэўна, нейкага чалавека, напэўна, не змагу так агучыць, вось хто мяне натхняе. Мне вельмі падабаецца, што я бачу нейкіх таленавітых людзей, я ніколі не адчуваю, я вельмі радуюся, што ёсць такі талент, што я магу паслухаць, я люблю аналізаваць чужую творчасць, але мне няма такога, што я вось сваю прыніжаю коштам іх, ці, напрыклад, там, што вось людзі там геніі, а ты там не, напрыклад, там нейкіх куміраў я сабе карацей не ствараю ніколі. Што з'яўляецца тваёй матывацыяй працягваць тварыць? Можна, адкажу так крышачку, можа быць дзіўна, але, напэўна, проста тое, што я сапраўды максімальна адчуваю сябе жывой, вось проста як чалавек, калі я з музыкай, з гітарай. І мне вельмі падабаецца, што людзі, калі слухаюць, мне падаецца, што яны таксама гэта адчуваюць, вось што мы жывыя, як быццам бы, вось творчасць, яна заўсёды нас крышачку вяртае да такога стану, да такой нейкай філасофіі таксама. Калі мы крышачку узвышаемся над такім нашым паўсядзённым жыццём і бачым нешта больш, і мне вельмі падабаецца, што я магу нейкім чынам мне самой невядомым гэта рабіць проста. Ты казала, што не сумуеш па Менску, але сумуеш па сябрах. Ці ты як-небудзь разважала на гэтую тэму, вось чаму так? Чаму я не сумую па горадзе? Так. Шчыра сама не ведаю адказу, але вось ёсць у мяне нейкая такая, можа быць, не самая, але скажу проста шчыра, я крышачку, можа быць, занадта моцна часамі крытыкую нашы гарады. У сэнсе, што я іх вельмі люблю, але бачачы прыклад такіх добрых еўрапейскіх гарадоў, мне становіцца так крыўдна і проста за тое, што у нашых гарадоў вялікі патэнцыял, яго не выкарыстоўваюць, і, магчыма, з-за гэтага у мяне такая ёсць проста тэндэнцыя асабліва не прывязвацца да гарадоў, бо я ў беларускіх гарадах крышачку адчуваю сябе, неяк шэра, быццам бы. Не ведаю, ці гэта дрэнна, ці гэта добра, але вось неяк так ёсць. Я Мінск люблю, сапраўды люблю як горад. У сэнсе, што гэта мой горад, вядома, я там вырасла. Проста тут я ўжо адчуваю сябе больш дарослай, і мне гэта вельмі падабаецца, і, напэўна, я проста не хачу ад гэтага пачуцця неяк пазбаўляцца. Можа быць, мне падаецца, што калі я прыеду ў Мінск, я зноў пачую сябе такім дзіцёнкам, чамусьці, можа быць, з-за гэтага, але я не ведаю, шчыра кажучы. Калі будзе магчымасць, ты вернешся ў Беларусь? Так, і гэта 100% адказ. І я ўвогуле... Я хачу пажыць у іншых краінах, проста пажыць, як магчыма, дзе больш, тым проста, каб паглядзець на свет, але мне вельмі хочацца штосьці зрабіць для Беларусі. Такія ўжо канкрэтныя, свядомыя адказы. Маю свядомасць, што мае погляды могуць змяніцца, я абсалютна спакойна да гэтага стаўлюся. У мяне, ўвогуле, калі мяняю меркаванне, светапогляд, у мяне няма чагосьці такога, што я быццам бы альбо здраджваю сябе ў нейкім сэнсе, альбо што я вось такая,
типа переабуваюсь, ведаеш. Не, я абсолютно спакойна разумею, што добра. Можа быць, пасля мне не захочацца вяртацца ў Беларусь па нейкай сваёй прычыне. Можа быць, і я маю на гэта права абсолютно. Мы ўсе мяняемся і развіваемся. Гэта просто звычайная рэч. Ці цябе неяк матывуе зваротная сувязь наконт тваёй творчасці? Вядома, вельмі матывуе. І сапраўды я проста адчуваю, што я, магчыма, нечым дапамагаю людзям у гэтым плане, што вось, калі людзі прыходзяць на нейкі канцэрт і пасля выходзяць з усмешкай, гэта значыць, што я зрабіла ўсё правільна, што гэта мае сэнс. Калі б вось у цябе была магчымасць даць нейкую параду пра што заўгодна слухачам, што бы ты парадзіла? Цікавае пытанне. Не ведаеце, я зараз могу ведаць так адразу. Напэўна, я б параіла, што вельмі важна умець сябе прабачаць за розныя памылкі, за розныя эмоцыі, думкі. Напрыклад, у мяне няма нейкіх такіх, можа быць, вельмі праблем, якія звязаны з іншымі людзьмі, у сэнсе, што наадварот, я сапраўды ўжо быў у добрым асяроддзі, і маім галоўным ворагам звычайна з'яўляюся я сама. Так вось цікава, што я сама сабе ствараю нейкія праблемы, якія ў маёй галаве. Я вельмі часта сябе вінавачу ў чымсьці, і я вельмі хачу пажадаць проста людзям, каб яны сапраўды умелі прыняць свае памылкі, умелі зразумець, што мы жывем гэтае жыццё адзін раз, што гэта цяжка і складана, што мы ўсе тут такія разгубленыя, і толькі часамі можа падавацца, што хтосьці такі упэўнены, а насамрэч гэта зусім не так. Мне вельмі хочацца, каб людзі сапраўды пра сябе клапаціліся, не забывалі пра тое, што свае эмоцыі трэба пражываць, пра тое, што яны не адны, і што мы заўсёды самастойна пражываем розныя эмоцыі, але шмат людзей, з якімі сапраўды можна хаця б проста паразмаўляць, нават з незнаёмымі. Вось нейкія такія ў мяне высновы проста робяцца зараз так на хаду. Мне зараз, напэўна, нават самой трэба было пачуць гэтыя словы, таму што так, вось жыць жыццё, памылкі здараюцца, але з іх трэба рабіць высновы, а не шкадаваць пра іх усё жыццё. Так, напрыклад, яшчэ што хачу сказаць, я часамі хачу да псіхолага, у Варшаве у мяне ёсць жанчына, да якой я хаджу. Мы з ёй нядаўна размаўлялі пра тое, што я чамусьці неяк так, можа, несвядома паставіла, што вось сабе такую, што чалавек абавязкова павінен нешта ў жыцці дасягнуць, каб яго жыццё мела сэнс. Насамрэч, існуе мільярды сцэнарыяў зусім іншых, для кагосьці галоўным у жыцці можа быць зусім іншае, а не проста там дасягнуць невядома чаго, што і так, магчыма, праз час проста не будзе ўжо нікому патрэбна, таму што ўсё, што становіцца папулярным, праз некаторы час зноў становіцца непапулярным. Вось, і я проста вельмі хачу таксама пажадаць усім, каб людзі знайшлі той сцэнарый, з якім ім проста камфортна, і каб яны адчувалі сябе шчаслівымі. Так проста, але гэта проста, але гэта складана прыняць. Гэта падаецца банальныя рэчы, але ж самі гэта так складана вось проста зрабіць устаноўкай свайго жыцця, жыць проста для таго, каб жыць так, як жывецца. Мы часта шукаем нейкія мегаскладаныя рэчы у тым, у чым можна проста знайсці самы просты варыянт, зрабіць яго і забыць. І забыць, так. Таму што ўсе так жа забудуць пра гэта. Абсалютна. Дарэчы, цікавая думка. Тыпу, мы так парымся над тым, як апрануцца, як нафарбавацца, як укласці валасы, як правільна што сказаць, але насамрэч першая думка заўсёды будзе лепшай. Так. Увогуле ўсё калі-небудзь занікне, так сказаць. Я тут успомніла там з урокаў польскага гэта цытату там: марнасць над марнасцямі і ўшыстка марнасць. Не ведаеце, вы гэта мелі? Так, у нас было гэта. Так, księga Kohuleta, гэта ў самым пачатку праходзілі. Мне проста так прыйшло ў галаву. Я вырашыла тут пахваліцца сваімі веданнямі, калі дазволіце. Канешне, дазваляем. Я аднойчы нават дэбаты цэлыя ўстрайвала на тэму таго, што будзе ў канцы. Увогуле, дэбаты пачыналіся з таго, ці можна лічыць фанфікі літаратурай. Вау, цікавая тэма. А скончылася яно тым, што я даказвала людзям, што якая розніца, тыпу, лічыць фанфікі літаратурай ці не, калі ў любым выпадку ўсё скончыцца тым, што, канешне, этап любой эвалюцыі — гэта пустата. У любым успрыняцці пустаты. І мне дагэтуль так падабаецца гэтая моя думка. Гэта было, калі мне было 13, падаецца. Гэта лепшая з маіх думак, напэўна. Вось вынікам любой эвалюцыі будзе пустата ў любым успрыняцці гэтай пустаты. Я хачу гэта... Я, напэўна, зрабіла гэта сваёй такой жыццёвай... Крэдам такім самым. Крэдам, да. Таму што навошта запарвацца над меркаваннем кагосьці, чагосьці. Так, зразумела,
вольнасць слова агранічваецца вольнасцю слова іншага, але часамі Ой, я ўвогуле, калі вось тычыцца літаратуры, я настолькі люблю чытаць нейкія неякасныя рэчы, якія просто выклікаюць у мяне эмоцыі. Тыпу, моя любімая кніга літаральна пра некае фэнтэзі, не прапісанае, без прапісанага лору, дзе ўсё, што я запамінаю, гэта не нейкі сюжэт, а романтычнай лініі, тыпу, і мне весела, мне кайфова, тыпу. Я не кажу, што я сама развіваюся. Не, я просто чытаю, мне смешна. Все, і як бы я магу спакойна ў гэтым прызнацца, і мне не будзе такога, што, чытаю неякасную літаратуру, прабачце. Я таксама вось чытаю, у мяне складана з тым, каб сканцэнтравацца на тэксце. Вось просто сесці і прачытаць. Але калі я сажуся, я чытаю такую неякасную літаратуру, тыпу абсалютную люцейшую дзіч. Просто, вось, навошта? Рэальна. Але гэта выклікае ў мяне эмоцыі. Вось. Гэта заставляе мяне вось адчуць штосьці. Ці адчуць, што не ў адной мяне такая праблема. Ці адчуць тое, што вось гэта працуе над маімі асабістымі трыгерамі, і якраз такі выклікае ў мяне нейкія пачуцці, эмоцыі. Так а чаму не? Гэта прыносіць мне задавальненне. Чаму я не буду гэтым займацца і чаму я павінна гэта хаваць, калі гэта вось штосьці маё. Прычым, калі нехта гэта піша, піша для кагосьці. Дык гэта ж таксама праца чалавека. Нават напісаць неякасную літаратуру, гэта чыясьці праца. Чаму не? Я, ў прынцыпе, шчыра, можа быць, не ведаю, з узростам гэта зменіцца. Я пакуль што, вельмі так насяроджана стаўлюся да такіх цяжкіх кніг, сур'ёзных, бо яны... Мне падаецца, я сама па сабе даволі такая, я ж кажу, я ўсё прымаю на сябе, і мне вельмі складана з гэтым жыць. Калі я яшчэ буду свой мозг забіваць філасафічнымі кнігамі, там, ці разважаннямі над сацыяльнай праблемай... Юнга. Ці там мне... Всё, до відзення, już mam дождь, і chcę скочыць з окна. Вось такое будзе. Таму я і так сама нарэфлексуюся, і пасля іду чытаць просто нейкую халеру, але мне весела, і я просто, калі чытаю, сапраўды вось такое. А вось сёння вечарам я прысвячу гадзіну на фанфік па Дрэміоне. Добра, фанфікі па Дрэміоне я яшчэ не чытала, але можа гэта наступны этап. Гэта наступны этап неякаснай літаратуры. Я фанфікі ўвогуле амаль не чытаю, бо, мне просто, не ведаю, просто не чытаю. Але менавіта неякасныя кніжкі, то гэта правда. Але прыкол у тым, што неякасныя кніжкі, яны дзесьці ідуць нараўне з фанфікамі, часамі некаторыя фанфікі нават вышэй за гэта некаторыя. Літаральна. Але не то, чтобы я нават чытаю вельмі неякасныя рэчы, напрыклад, зараз я просто ў захапленні ад адной мангі і аніме, просто гэта, настолькі я так люблю. Але просто сапраўды, калі нешта такое, што люблю, чытаю, так паводжу сябе, як просто нейкі клоун, магу бегаць па кватэры, біжаць, скакаць, і гэта галоўны, вось. Я шчаслівая, гэта выклікае эмоцыі, я нешта перажываю таксама. Адзінае, што нельга з гэтым таксама пераборшчыць, таму што калі ты вельмі часта перажываеш эмоцыі таксама толькі з дапамогай нейкага твору, гэта перарастае ў такую, ведаеш, што ты ў сваім жыцці сябе адчуваеш вось так, такім шэрым нейкім. А пасля чытаеш, і табе зноў лепш. Таксама тут трэба. Ва ўсім можна быць залежным ад чаго заўгодна. Так. Гэта, пра гэта рэдка кажуць, але гэта праўда жыцця. Залежным можна быць ад чаго заўгодна, у тым ліку ад літаратуры, ад ремонту, ад чаго заўгодна. Ад ремонту. Я люблю клеіць шпалеры. Я адчула гэты вайб просто чалавека. Божа. Я б такога хацела сустрэць, шчыра. Мне б было цікава з такім размаўляць. А чаму не? Можа быць, камусьці прыносіць задавальненне вось клеіць шпалеры. Калі гэта робіцца адзіным сэнсам жыцця, гэта ўжо залежнасць. Сур'ёзна, дарэчы, пра гэта не думала. Цікава, у нас з тобой тут думка вырасла. Мы зараз больш старшае пакаленне часта кажу пра залежнасць ад медыа, ад тэлефона, ад інтэрнэту. Гэта спосаб камунікаваць, знаходзіць нейкія цікавосткі і дазнавацца пра штосьці, і пры гэтым вось часамі проста жыць, адчуваць эмоцыі. Згодная, але вось часамі я згодная ў гэтым плане з дарослымі буду таксама, таму што, не ведаю, мы нядаўна пра гэта размаўлялі з маёй адной аднакласніцай, якая са мной, у прынцыпе, згадзілася, мы разам прыйшлі да такой таксама высновы. У сэнсе, што файна, што ёсць такі спосаб, як камунікацыя ў чаціку, напрыклад, але гэта сапраўды ўжо настолькі іншы стыль. У сэнсе, што калі ты камунікуеш з кімсьці ў інтэрнэце, а пасля сустракаешся з гэтым чалавекам ужывую, гэта настолькі іншае. І ў сэнсе, што гэты чалавек увогуле можа адрознівацца ад таго, як ты яго
уяўляў, ці вось яго стыль, камунікацыя, яго міміка, ўсё можа быць зусім інакш. І я шчыра больш люблю, канешне, жывыя размовы, і мне шкада, што не ўсе людзі проста з-за таго, што вось зараз ёсць магчымасць проста перапісвацца, ну, ім лянотна, ім не хочацца ці нешта такое. Бо для мяне сапраўды не хапае. Я заўважыла з-за таго, што зараз ёсць вельмі... З аднаго боку гэта зручна. Напрыклад, калі ты прыходзіш у кавярню, там, напрыклад, у Макдональдс, так, і замест таго, каб касіру, напрыклад, агучыць, што ты замаўляеш, ты проста тык-тык-тык-тык, замовіў, заплаціў карту і пошла до сабе. Але з іншага боку, я заўважаю, што мне развіваецца крыху сацыяфабічны такі страх, калі я настолькі рэдка камунікую з людзьмі ў публічных месцах, што мне падысці і нешта спытаць, і гэта, ведаеш, такі стрэс. І ў гэтым я бачу для сябе асабіста праблему. Я бачу для сябе асабістую праблему тэхналогій, што вось я заўважыла гэта пасля пераезду, таму што раней я, менш карысталася гэтым усім. І таму, напэўна, менш заўважала гэта ўплыў. А зараз я заўважаю, што я губляю вось гэтыя софт-скілы. І вось нават зараз з табой мне загаварыць было проста складана. Знайсці нейкія тэмы, падабраць пытанні, вось проста паразмаўляць. Гэта складана. Ну так. Тады я вельмі ўдзячная табе за размову. Мне было вельмі прыемна вось адчуць таксама, што я не адна такая. І пакуль максімальна ўзаемна, і дзякуй, што запрасіла. Всё, усім пакуль. Гэта быў падкаст «Гавораць падлеткі» на палатно медыа. Я Ева Вішнёўская. І сёння мы гутарылі з Юстынай. Пакуль.